Добрага ранку! Усім салют! Рады вітаць вас у нашым дабраранку! Спадзяюся, вы ўсе ўжо канчаткова прачнуліся. Паспелі зрабіць зарадку. І смачна паснедаць! Калі не, рабіце ўсё гэта разам з дабраранкам, бо з намі і прасыпацца лягчэй. І зарадку рабіць весялей. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. І сняданак смачней! І яшчэ, калі вы прачынаецеся з нашай праграмай, заўсёды будзеце бадзёрымі. Не тое, што мой знаёмы кенгуру. У цябе ёсць знаёмы кенгуру? А чаму ты зараз успомніў пра яго, Лесік? Таму што яго ніяк немагчыма разбудзіць. Самі паглядзіце. Ну, Соня за Соня. Эй, прачынайся! Спадзяюся, сярод нашых гледачоў такіх няма. А калі ёсць, я ведаю выдатны сродак, ад якога расплюшчваюць вочы самыя вялікія аматары сну. І што гэта за сродак? Вядома, цікавы і вясёлы ранішні мультфільм. Кася ў сваім рэпертуары. А што? Дрэнны сродак? Добры, добры. Ніхто не спрачаецца. Глядзім мультфільм, сябры. Ну, а зараз, спадзяюся, усе прачнуліся. Кася, ты вырашыла сёння працаваць будзільнікам. Уся наша праграма выдатны будильник. І зараз рэшткі сну дакладна прагоняць мае знаёмыя артысты. Ого! Ты запрасіла да нас гасцей? Не, я зняла гульню-размінку і лясны канцэрт вельмі незвычайных выканаўцаў. І чым яны незвычайныя? Ну, крыху калматыя, але вельмі таленавітыя. Зацікавіла нас Кася. Давай знаём са сваімі артыстамі. Мы гатовыя слухаць канцэрт. Кася, гэта ж ваўкі! Яны страшэнныя! Ніколечкі, гэтыя ваўкі самі захацелі з намі пазнаёміцца. Спачатку яны правядуць для нас майстар-клас па гульні ў даганялкі. Ваўкі вельмі спрытныя. Гуляць з імі ў даганялкі не вельмі бяспечна. Я ж сказала, гэта мае сябры, і яны сапраўдныя артысты. А чаму ты іх так назвала, Кася? Бо зараз мы пачуем воўчыя спевы. Толькі трэба крыху пачакаць. Ніколі не чуў трэ ваўкоў. Зараз артысты пап'юць вады перад выступленнем. Цяпер настройка. А вось і песня. Ваўкі-артысты спяваюць сапраўды прыгожа. Але сумнавата. Такая у іх зімовая песня. Засумуеш тут, калі вакол снег і даволі холадна. Значыць, летом, калі стане цяплей, спевы стануць весялейшымі. Думаю, так. Кася, а ты дамовішся са сваімі сябрамі, каб яны далі для нас яшчэ адзін канцэрт, летні. Без праблем. Здорава. Кася, твои артысты разбудзілі ўсіх без выключэння. І гэта цудоўна. Ты такая смелая сяброўка. Не пабаялася пасябраваць з драпежнікамі. Ну, чаго не зробіш, каб усіх уразіць? У цябе гэта атрымалася. Выдатненька. Значыць, я заслугоўваю ўзнагароду. Хочаш паглядзець чарговы мульцік, Кася? Я хачу. І дзеткі за. Для гераіні Касі і ўсіх гледачоў цікавы мультфільм. А зараз, сябры, я хочу вас здзівіць. Здзіўляцца мы любім. Але табе, разумнік, прыйдзецца пастарацца, бо мы шмат чаго ведаем. Самаўпэўнена, Кася. Але факт. Мы ў дабраранку кожны дзень расказваем пра штосьці дзіўнае. А зараз я здзіўлю вас не чымсьці, а кімсьці. І ўпэўнены, пра гэтую птушку вы ніколі не чулі. Я сам убачыў яе ўпершыню. Ого, Лесік, зацікавіў. Ты столькі ведаеш пра птушыны свет. Але кожны раз гавару,
усё ведаць немагчыма. Лесік, калі я знаёмая з птушкай, пра якую ты збіраешся расказаць, з цябе ўзнагарода. А калі не ведаеш, з цябе. Дамовіліся. Лесик, нам не терпится поглядеть на дивную птушку. Сябры, адкажыце, як вы ўяўляеце сабе сініцу? Дык што тут уяўляць, разумнік? Сініца – невялікая сімпатычная птушка з ярка-жоўтай грудкай. Погоджуся з Касі, сініц ми усе добре ведаем. Нават у добраранку пра іх расказвалі. Але мы знаёміліся з адным відам сінічак. А між іншым, толькі на тэрыторыі Расіі жыве больш за 10 відаў і падвідаў сінічак. Ого, я не ведала, што сям'я гэтых птушак такая разнастайная. Лесік, хопіць размаўляць, давай уже здзіўляй нас. Добра, Кася, добра. Барабанны дробат. Знаёмцеся, даўгахвостая размаляваная сінічка. Ого! Ого! Якая прыгожа! Просто неверагодная! Лесик, а такая птушка дакладна існуе? Ці ты апрацаваў фота, каб выйграць узнагароду, разумнік? Не сумнявайцеся, дзяўчынкі, на здымках сапраўдная птушка. Ого, яна выглядае як пухнатая вясёлка. Сапраўды? Птушка быццам казачная. Прызнаюся, Лесік, я пра такую сінішку ніколі нават не чула і дакладна не бачыла. А дзе яна жыве? Прыгажуня сустракаецца ў Гімалаях, на тыбецкім плато і на большай частцы паўночна-заходняга Кітая. Зрэдка размаляваную сінічку можна ўбачыць у Расіі, Казахстане і некаторых іншых сярэднеазіяцкіх краінах. Уяўляю, якое захапляльнае відовішча, калі птушкі збіраюцца разам. Дрэва, на якім сядзіць чарада такіх сінічак, напэўна, выглядае, быццам упрыгожаная шарыкамі ёлка. На жаль, размаляваных сінічак звычайна бачаць у адзіночку ці ў невялікіх групах. А гняздуюцца яны ў высакагорных хмызняках. Лесік, а чым харчуюцца прыгажуні? Можа, сакрэт іх шыкоўнай афарбоўкі менавіта ў гэтым? Кася, хочаш есці тое, што і распісныя сінічкі, і стаць такой жа вясёлкавай? Не, Кася, колер птушак не залежыць ад іх харчавання. Яны, як і многія птушкі, ловяць мелкіх насякомых у палёце і на зямлі. Такая дыета мне не зусім падабаецца. А размаляваныя сінічкі з задавальненнем ласуюцца казуркамі, якіх знаходзяць пад каранямі і каменнем. У халодныя месяцы рацыён птушак дапаўняецца невялікай колькасцю насення і ягад. Значыць, сакрэт размаляваных сінічак не ў ежы. Кася, на зямлі вельмі многа разнастайных істот. Вось і ўвесь сакрэт. Не-не-не, вы мяне не пераўпэўніце. У размаляваных сінічак дакладна ёсць нейкая таямніца. І ты хочаш яе разгадаць, Кася? Так, хачу. Тады станавіся арнітолагам, Кася. Будзеш разгадваць сакрэты розных птушак. О, дзякую за параду, Вара. Я падумаю. А зараз падумай над маёй узнагародай, Кася. Я ж цябе здзівіў? Дакладна здзівіў, Лесік. Прызнайся, Кася. Ды не спрачаюся. Вось табе узнагарода, Лесік. Адпачывай і глядзі разам з дзеткамі цікавы мульцік. Задаволены? Так, Кася, мультфільмы я люблю. Глядзім, сябры. А зараз Час развітвацца, бо, на жаль, час нашай праграмы выйшаў. шкода. Кася, нам усім трэба бегчы па справах. Каму ў садкі, каму ў школы. Затое на занятках ты, Кася, зможаш здзівіць усіх расказам пра размаляваную сінічку. Ой, дакладна! Сябры, і вы дзяліцеся цікавай інфармацыяй, якую мы расказваем у добраранку. А лепш скажыце сябрам, каб таксама глядзелі нашу праграму. Сябры, няхай гэты дзень пройдзе цудоўна. Карысна і паспяхова. А самае галоўнае – весела. А зараз нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку
У нашым добраранку! Не проспите!